На площади паўстання разгарнулася выстава рэтра-тэхнікі. Гараджане змаглі пазнаёміцца і сфатаграфавацца з унікальнымі аўто. Удзельнікі мерапрыемства правялі памятны мітынг. Узгадалі старонкі гераічнага і трагічнага ваеннага мінулага савецкага народа. Усклалі вянкі і кветкі да мемарыялаў. Как обычно, у нас несколько десятков ретро-автомобилей пройдут по знаковым местам для белорусов. Это святые места, где энергетики поклонятся воинам-освободителям, жертвам войны. Интерес проявляют и те жители в населенных пунктах, в которых мы бываем. Как правило, в больших остановках мы выставляем эту технику для того, чтобы жители, молодежь, дети могли соприкоснуться с историей нашего государства. Аўтапрабег на рэтра-машынах у Гомелі стартаваў урачыстай калоны ад плошчы паўстання. Яго удзельнікам трэба пераадолець каля 500 кіламетраў. Фінальным пунктам патрыятычнага маршруту стане легендарная Брэсцкая крэпасць.